Добрый дзень. Мы зараз знаходзімся ў вёсцы Труханавічы Капыльскага раёна Мінскай вобласці, у радавым маёнтку, так можна мовіць, Яна Скрыгана, які тут нарадзіўся, і тут прайшло яго маленства. Гэта мясціны вельмі старыя. Тут жыў яго бацька Алексей Скрыган. Вось тут нарадзіліся яго 5 сясцёр. Старэйшая з іх Ульяна, якая ў гэтым маёнтку і пражыла да канца свайго жыцця. Вось зараз мы бачым велізарны дуб, які такім жа быў і калі мой тата Ян Скрыган быў зусім маленькім хлопчыкам. Ён аб гэтым узгадвае ў сваіх успамінах таксама. Пра гэты дуб, пра гэтыя мясціны. Гэтае месца вельмі дарагое для нас, для мяне, яго дачкі Галіны Скрыган і для маіх дзяцей, ягоных унукаў. Старэйшы ўнук Юрась вось вырашыў аднавіць гэтыя мясціны, рэстаўраваць гэтыя мясціны, гэты дом. Вось гэтыя, можна сказаць, рэшткі таго дома, які аджыў свой век, так можна сказаць. Вось, і на гэтым месцы Юрась Скрыган вось хоча паставіць ідэнтычны дом і ўсё, што звязана з гэтым домам. Паставіць яго на падмурак на каменях, вось там камяні цэлая гара. Вось. Ну, а зараз вот мы маем такі выгляд. Сам дом быў у такім стане, што яго прыйшлося разабраць. Ён ужо не быў прыгодны для таго, чтоб у нём жыць. Але перш чым разабраць гэты дом, мы зрабілі зарисоўку гэтага дома, замалёўку. Вось, і пазней мы ўбачым, як рупнасцю вучняў і выкладчыкаў каменскай школы, дзе мы пабачым таксама музейчык зроблены у гонар Яна Скрыгана, вось мы пабачым зроблены макет вось гэтага дома. Ён мацаваўся на падмурку, але не на цэгле, а на каменях. Вось, і гэта справа вельмі цяжкая зараз у нашыя дні. Вось, не кожны майстар можа аднавіць вось гэты спосаб. Так што пака шукаем. Вось, і маем надзею, што все ж адшукаем мы такіх майстроў, і дом будзе завершаны. Зараз мы знаходзімся ў музеі у Каменскай сярэдняй школе. І гэты музей стварыўся не так давно, але ўжо 5 год мы адзначылі. Прымалі ўдзел настаўнікі школы, у першую чаргу Галіна Мікалаевна Васілевіч, дырэктар школы, руководитель проекта гэтага музея Ірына Іосіфаўна Тагіль. Вось, і настаўнікі прымалі ўдзел таксама. Адбылося адкрыццё нашага музея, так будзем гаварыць, нашага
11 числа, 11 месяца и 11 года. Вот такое, ну, наверное, это такое значная лічба. Вось. І дай Бог, каб яна цвіла і працвітала, гэтая наша праца. Цудам захавалася гэтая рэч, вось, пасля смерці бацькі, вот так мы, ну, рэчы его бераглі, і вось збераглі мы такую, як ён называў, гэта камізэлька. Ён вельмі яе любіў і любіў хадзіць у ёй на прагулку. І гэтую камізэльку тата папрасіў мяне сшить моими руками, але тут был заказ такі асобны, каб было вельмі много кішэняў розных. І вось бачыце, што кішэняў тут дастаткова і больш і менш. Пачалося ўсё са стагоддзя. І вось калі было стагоддзе, мы выдалі, ну, наша сям'я выдала, значит, слово про Яна Скрыгана, это кніжка успамінаў. Это я собирала по письменниках, по людях, ходила и собирала гэтыя успаміны, и вот такая получилась ладная книжка. После гэтых книжек успамінаў, вот мне пришло на ум выдать наступную книжку. Стала я разбирать татовые архивы, и вот черга дошла до ягоных дзённікаў, якія былі перавязаны матузом, акуратненько, 10 шытачкаў, вось, ну, про якія я нават і не ведала, і толькі даведалася ажно пасля смерці ўжо мамы. І я гэтыя шытачкі з 5-го года, 2005 года по 15, ну, наверное, по 15, да, или там по 14 год я их перш-наперш их трэба было перадрукаваць з рукапісаў, потому что рукапіс не здаш у выдавецтва. Вось, я на машинце, на татовой машинце все это перадрукавала, и тады здала ў выдавецтва, и вось атрымалася такая книжка, якую я назвала «Сэрцу горкая далячынь». Это таксама назва з дзённікаў. Гэта ўсё тое, што чым тата карыстаўся. Вось, ён вельмі любіў іграць у шахматы і любіў іграць з Алесем Пальчэўскім. Алесь Пальчэўскі вельмі часта да нас прыходзіў, і яны абавязкова павінны былі сыграць там партыю или две, или три там. А калі вот Алесь Пальчэўскі вельмі перажываў, калі прайграе, ён давай яшчэ одну партыю, чтобы я все-таки выйграў. Вось, так яны вось, вельмі любілі іграць, ну і ігралі вельмі добра. Вось, і свайго внука малодшага, да і старшага, і малодшага, і мяне. Вось, таксама ён навучыў іграць у шахматы, а цяпер я, калі я прыязджаю да свайго внука, вось, да Дамініка, вот, у прыватнасці, я яго навучыла іграць у шахматы, мы з ім гуляем в шахматы. У яго шмат вот таких кіёчкаў, і ён рабіў і маленькие, и вот такие. Вот у меня еще дома есть некоторые совсем маленькие, то есть я не ведаю, для якіх эти маленькие были роблены, але вось он рабіў вельмі много, і много вельмі дарыў сваім тоже сябрам. Вось. Ну і тут вот трэба сказаць, ён вельмі любіў гальштучки, причем гальштучки сотканные, ну, такие вот саморобные. А один гальштучек, вось гэты вот крайний гальштучек, гэта ему соткаў, это мы неяк набылі маленькую такую ткацкую, такая, ну, в дзіцячых этих, да, дзіцячая буквально какой-то ткацкий станочек такі, вось, и Ясик, это его ну, сярэдні внук Ясик, вот, Ян тоже, Ян Скрыган малодшы, ён соткаў яму гэта сам на гэтым станочку.
Вось у музеі мы гаварылі пра тое, якія кніжкі мы выдалі. І зараз я працую над кніжкай, ну, каб не сказаць апошняй, скажу крайняй кніжкай, вось, якая збірае ў сябе матэрыял не столькі рукапісны, колькі звязаны з здымкамі, з фотадакументамі. Першы здымачак будзе датавацца 1925 годам. Першы ўсебеларускі з'езд паэтаў і пісьменнікаў «Маладняк». І вось тут мы бачым многія асобы, вельмі цікавыя асобы. Тут 70 чалавек. І тут і Міхась Лынькоў, тут і Паўлюк Трус, тут вядомыя Кузьма Чорны, вось, і Шушкевіч, тут і Вішнеўская, Зінаіда Бандарына, ну, каго толькі няма. Вось гэтыя здымачкі, все у меня сістэматызаваныя па тэмах. Это, ну, была такая работа даволі складаная, потому что вот темы самые розныя, там, например, гістарычныя групавыя фота, потом фота ў сямейных абставінах, там нейкія вандроўкі і так далей. Ну, вось, напрыклад, могу посмотреть, вот 5, допустим, раздел, 119 здымкаў. Всего разделов там, по-моему, 18 недзе. Ну, самый цікавый, наверное, вот это гістарычныя групавыя фото. Там их много, і яны на самой справе вельмі цікавыя. У хатніх абставінах вельмі цікавыя такія здымкі, у хатніх абставінах, вот, цэлая галерэя такіх здымкаў, вот, дзе ён, вот, напрыклад, ну, вот, самый першы здымак, дзе он мяне держит на руках. Мне где-то 1,5 года было. Это в Эстонии уже было. И вот после вот этого вот здымка, я так полагаю, его забрали другой раз. И мы остались одни. Это мы у Королищевичах в 1955 году. Вот. Папа в 1954-м вернулся сюда, приехал, а это 55-й буквально в Королищевичах мы с ним уже были, отдыхали. Мы отдыхали в Юрмале, в Дублтах, вернее, и он тихенько пошел за кусты. Мы на пляже сидели на пляже, Аврамчик был тогда, семья Аврамчиков с нами отдыхала. Мы так разом сидим на пляже, камушки перебираем и глядим, нету таты. Вот. И нету. А он пошел в кусты, там же такие кусты от пляжа. Мамин сарафан взял, там переоделся за кустами, вышел и тихенько за нашими спинами он вышел и встал, как статуя. И стоит, и молчки. И только тогда мы почали, некто перший увидел его, некто еще, и смотрим, глядим, что это такое, а он вот так вот он стоял, позировал. И некто вот взял тогда, добро, что у кого-то был фотоаппарат, это же было-то 58-й год, это был 59-й год, вот, 59-й год. И вот эти снимки вельми такие ценные, это в Турме. Вот, Ян Скрыган, они были уже отксеренные, и вот на этом листе, вот это на А4 было, на этом листе был кляшторный, и еще некто, короче, из этого листа, короче, кажучи, только папа остался живой, а тех же всех уже расстреляли в 1937 году. А он любил фотографоваться, и он любил и так позировать любил, так и он. Ну и вот я сейчас перегорну, потому что их вельми много. Тут просто буквально идет хронология такая, просто как репортаж. Вот. И вот опошние хочу показать, просто опошние. Вот тут такие есть здымочки, просто вельми цікавые такие. Вот
такие философские, такие, вот як мудрый человек. Вот. Слухайте, слухайте. Слухайте меня, я вам много чего могу рассказать. Слухайте меня. О. Так смотрит на этот свет.